Доброго дня, шановні сябри. Сьогодні у нас 23 червня 2023 год, і вчора у Лодзі у нас була презентація, скажем так, как это, успоминов, да, про Василия Вчора ми Быкова. відзначали 100-годдя Василя Быкова. Вот, и приезжал к нам Владимир Орлов с такой импрезой. И сегодня мы вот робим маленькое интервью. Мы доведаліся, что Владимир Орлов вельмі так сябраваў, да, с Василем Быковым з этой презентацыі. І Владимир, распавядзіце, з кім яшчэ з вядомых літаратараў вы знаёмы і сябруеце? Ну, это будет гучно сказано, что я сябраваў з Быковым. У нас велізарная розніца была ва ўзросце і ў жыццёвым досведзе, але я быў з ім, ну, сапраўды добра знаёмы. Мы не раз разом ездили по Беларуси, выступали в разных аудиториях и бывали в замежных поездках. Тому мне, ну, было чем поделиться. Калісьці ён мяне вельмі моцна падтрымаў пасля таго, як мою книгу першую выкинули с выдавецких планов за то, что я выступил на поховании Ларисы Гениус в 83 году. Быков тогда дал великое интервью в газете «Литература и мастацтва», и там шмат разоў мяне згадывал, там гучали такие, ну, может быть, незаслуженные похвалы. Але гэта як бы зрабіла сваю справу, і гаць гэта была прорваная, забарона на публікацыю маіх гэтых першых яшчэ апавяданняў. І пасля таго інтэрв'ю уже праз месяц Лім надрукаваў маё першае гістарычнае апавяданне, праз некаторы час другое, і так вот пачала нараджацца моя другая кніга, уже цалкам прысвечаная гістарычнай тэматыцы. Ну, я шмат з кім быў знаёмы. Добра, конечно, з літаратараў і застаюся знаёмай, таму што яны як бы ў маёй памяці, хоць ужо зямное жыццё і скончылася. Это Рыгор Барадулін, Геннадзь Бураўкін, мае землякі. Я з Геннадзем Бураўкіным адну і тую самую полацкую школу сканчваў, толькі пазней. Вось. Ну, на жаль, с Владимиром Караткевичем мне ближэй познаёміцца не ўдалося, але мы з ім не раз говорили по телефоне, і я вельмі даражу тым, што Караткевич адгукнуўся на маё дэбютнае апавяданне «Добрый дзень, моя шыпшына», якое потым дало назву маёй кнізе першай кнізе прозы. І Караткевич там, ну, таксама авансам, конечно, хваліў мяне, і гэта акрыляла, безумоўна. І быў такі момант, вот я ім падзялюся, в этом апавяданні моей героі такая закаханая пара, ён беларус, яна літоўка, проводили ночь в Адрыне, на сене, бессонную ночь, натурально, молодые закаханные. Внизу была сажалка, и на сажалцы яны бачили, як я написал, сузор'і гэтых жоўтых гарлачиков. И вот Караткевич мне пишет: Володя, мне здаецца, что гарлачики, як и лилеи, на ночь закрывают свои бутоны, проверьте. И такая у меня была наивная, амаль дзіцячая радость, что вот у нечым я ведаў больше, чем Караткевич, потому что, ну, лилеи сапраўды закрывают свои кветки, а гарлачики не. Ну, як расцвели, так и цветут, покуль не дацветуть. Вот такой был момент. Ну, еще там была такая цікавая фраза в листе. И он там писал, что вы пишете густо, и что мне сгадываются словы Шаляпина, написанные Бунину: «Черт тебя подери, Ванька, в глазах рябит от твоей образности, пиши проще». Ну,
Вот, ну гэта да асобы Караткевіча. Караткевіч, дарэчы, з Быкавым быў вельмі добрых стасунках, і Быкаў у свой час напісаў такой пранікнёны такі уступ да двухтомніка Караткевіча. Это а вот вы згадали, что выступали на похованиях Ларисы Гениуш. З ёй были знакомы? Так. Ага. Ну, это Я з Ларисой Гениуш быў вельмі добра знаёмы, шмат разоў бываў у яе сябрамі і адзін. Пасылаў ёй лекі не раз для яе хворага сэрца. З майго Полацка ў Язельву лекі бывала ішлі больш за месяц поштай. Дзе яны былі гэты час, што з імі рабілі? Вялікая загадка. Ну і каб не это знаёмства, я б, відаць, і не апынуўся на пахаванні. Ад Ларысы Гениуш мы прывозілі рэдкія кнігі, якія тады ў спецсховішчах захоўваліся. Вось, і расійска-крыўскі беларускі слоўнік, скажам. Вось, выданні 20-х гадоў, беларускія выданні. Конечно, было шчасцем слухаць яе вершы, слухаць яе ўспаміны. Ну, я думаю, вы ведаеце пра яе такі крамністы церневы шлях. Вось, пра у яе жыцці, відаць, толькі некалькі гадоў было шчаслівых у Празе, дзе вучыўся яе муж, потым працаваў. Пасля заканчэння Карлава універсітэта працаваў лекарам. Але пры канцы 30-х прыйшлі немцы, акупаваная была Чехословакія, і гэтыя шчаслівыя лічаныя гады ў Празе скончыліся. Але я параю ўсім, хто хоча бліжэй пазнаёміцца з зямным шляхам Гениуш, пачытаць яе галоўную кнігу «Споведь». Вот мы ведаем, что мова развивается, она живе, да? З'являются новые словы, потому что идет прогресс, да? И вот таксама ёсць уплыв з іншых моў на мовы, на беларускую мову, так само, как и на польскую, там, на украинскую, да? И конкретно, что дотычыцца беларускай мовы, у меня такое пытанне, вот чысціня беларускай мовы. У розных беларускіх пісьменніках, у творах прысутнічаюць русізмы, паланізмы, украінізмы і іншыя ізмы, якія замяняюць беларускія словы на паходжанне там з рускай мовы. Ну, калі браць, напрыклад, Коласа, ці Купалу, ці того ж самого Караткевіча, гэта можна растлумачыць рэдактурай, да, савецкага часу. Ну і плюс выхаваннем. Ну, калі, я так мяркую, што Караткевіч выхоўваўся ўжо ў савецкі час, да, все-таки быў уплыў. На дадзены момант ці трэба ачышчаць беларускую мову ад вот этих вот ізмаў, якія прысутнічаюць у мове? Ну, безумоўна, я за чысціню нашай мовы. Мяне нават хтосьці называў пурыстам там. Калі яшчэ працаваў рэдактарам выдавецтва мастацкай літаратуры, я даволі жорстка да тых тэкстаў падыходзіў, якія рэдагаваў, таму што, на жаль, у нашых нават народных пісьменнікаў такія выразныя русізмы в аўтарскай мове прысутнічалі. Ну, мне даводзілася там і Шемякіна рэдагаваць, які там у свой час пакрыўдзіўся нават за мяне, на мяне. Вот. І, ну, мова, безумоўна, жывы арганізм, але гэта не значыць, што павінны, што ў гэтай мове бясконца павінны з'яўляцца новыя словы. Вот, ведаеце, калісьці мне армянскі калега адзін расказваў, што яны, армяне, словы іншаземнага паходжання імкнуліся ў сваёй мове все-таки замяніць. Тое самае ў свой час чэхі рабілі. Ну вот, у чэхаў, ведаеце,
не тэатр, а дывадло, напрыклад, так? Вот, не музыка, а гудба, да, яны вот свае такія славянскія словы прапаноўвалі. Я не прыхільнік таго, каб мы тут пераглядалі нашу лексіку так цяпер, але мяне, канешне, мяне квеліць, раздражняе часам перанасычанасць вот беларускага тэкста этими іншамоўнымі словамі, пераважна з такими англіцызмамі, амерыканізмамі. Ну, вот бывае, читаешь там, ну, там, рандомный, ну, чаму не сказаць выпадковый, да прыкладу, там, і шмат таких прыкладаў можна прывесці. Вось. Але разам з тым мова, ну, мова з аднаго боку павінна ачышчацца ад таких вот непатрэбных, неабрунтаваных запазычанняў. Ну, але мова жывы арганізм, і у ёй павінны з'яўляцца, ну, з'яўляюцца, я думаю, замацоўваюцца і новатворы. Ну, вот вядома, што ў свой час, напрыклад, Уладзімір Дубоўка, выдатны паэт, ён увёў беларускую мову такія словы, як нелюдь, актуальнае слово такое цяпер, знічка, вот, і яшчэ там з десятак слоў. Вось, ну, Дранько Майсюк, напрыклад, прапаноўваў, вот ужо ў найноўшы час там свае назвы для кампутера, для мабільнага тэлефона, далькажык, асветар, ну, яны не прышчапіліся ў нашай мове, трэба сказаць. Вось. Ну, мяне таксама часам вінавацяць у тым, што я карыстаюся малазразумелымі словамі, ну, але я хочу сказаць, што сапраўды ў маіх творах на гістарычную тэму, ну, прысутнічае архаічная лексіка. Я думаю, все-таки, ну, мне удаецца нейкую меру вытрымліваць, таму што героі там 16-го стагоддзя, скажем, маёй аповесці «Час чумы», дзе галоўны герой Мікола Гусоўскі, но яны не могуць размаўляць так, як нашы сучаснікі. Вось, гэта непазбежная некая паціна такая, скажем, лексічная з такіх старадаўніх прызабытых слоў. Вось. Ну, вот так бы я вам адказаў. Ну, гэта ж, вядома, неабходнасць, каб перадаць нейкую гістарычную такую частку, так? Поэтому, і, как бы, я не бачу гэтым нічога дрэннага, а наадварот, это вельмі-вельмі добра. Вот. Вы вядомы як гістарычны пісьменнік, так? Ці складана ў выгнанні займацца творчасцю менавіта ў гістарычным накірунку? Ну, ведаеце, я свой стан вызначаю як не выгнанне, я ў дарозе. Я ў дарозе, правда, уже доўга я ў дарозе. Вот, я паспеў за некалькіх краінах пажыць. І, ну, ведаеце, часам я думаю, што моя радзіма – это беларуская мова. Што Беларусь цяпер там, дзе мы беларусы. Вот. І ў Беларусі, і тут, дзе мы збіраемся, скажем, от учора, каб адзначыць стагоддзя Быкова. Это таксама такі анклав маленькій Беларусі. Нам удаецца на такіх сустрэчах стварыць беларускую атмасферу. Ну, што вам сказаць, я працягваю працаваць, пісаць, сажуся за пісьмовы стол, можа быць, будзе цікава адзначыць, што я пішу дагэтуль ад рукі першую версію, і толькі потым ўжо перапісваю на кампутары. Ну, дарэчы, Васіль Быкаў толькі калі жыў у Фінляндыі, ўжо вымушаны быў пакінуць Беларусь, таксама пачаў пісаць на кампутары, так даволі позна засвоіў кампутар і потым працаваў на кампутары ўжо. Вось. Ну, пісаць кнігі – это лепшае, што я ўмею. І... Вот, вы вядомы як гістарычны пісьменнік, больш, так скажем так, у вас вельмі шмат твораў менавіта гістарычнага накірунку. Наколькі ваши творы заснаваны на гістарычных фактах і, як гэта сказаць, ці можна засноўвацца на ваших творах менавіта як на гісторыі, як на вывучэнні гісторыі ці дакранання да гісторыі?
Калі я пачынаў працаваць з гістарычнай тэматыкай, то героямі мне звычайна былі рэальныя гістарычныя асобы. Філосаф 17 стагоддзя Казімір Лышчынскі, пакараны смерцю за свае погляды, альбо царазабойца Ігнат Гриневіцкі, які, выконваючы прысуд народнай волі рэвалюцыйнай арганізацыі, у першы дзень вясны 1881 года здзейсніў забойства на Кацярынінском, на набярэжнай Кацярынінскага канала ў Петербурзе, помсціўшы ў тым ліку і за крывавае задушэнне паўстання 1863 года. Вот. І, альбо, скажем, яшчэ адзін з маіх герояў, гэта полацкі князь Володша, які ваяваў з крыжакамі, урэшце не пусціў іх на крывіцкія землі, загадкава загінуў у 1216 годзе, якраз у той дзень, калі вялікае войска палачан і хаўруснікаў адыходзіла ў паход на Рыгу. І калі ў цябе рэальная гістарычная асоба у героях, то, конечно, тут ёсць пэўныя рамкі для тваёй фантазіі. Калі ты ведаеш годы жыцця, нейкія асаблівасці, нейкія падзеі. Але ў мяне ёсць і творы іншага кшталту. Напрыклад, «Тры музы спадарыні Дамінікі». Гэта апавяданне з часоў інфлянскай вайны 16 стагоддзя. Ну, а яе гераіня, спадарня Дамініка, это такая своеасаблівая, скажем, наша літвінская гетэра. Сярод каханкаў яе быў і вялікі князь і кароль Стэфан Баторый. Ну, спадар Алексей, мне уже тут Ярослав піша, што хутка трэба выязджаць. Давайте яшчэ, можа быць, пытанне, там, два пра эту книжку. Так, давайте зараз вот апошнюю кніжку вы зараз распавядзеце, так? І ці працуеце вы зараз над якім-небудзь новым творам і калі плануеце закончыць працу? Ну вот у мяне днямі была вялікая радасць, выйшла па-польску моя кніга, ну это пераклад натуральна, пішу я па-беларуску. Это кніга вершаў, па-польску она называецца «На бжэгу іннага часу». А вось кнігі з такой назвай па-беларуску ў мяне няма, тут выбраныя вершы. Кніга вельмі прыгожа выдадзена ў пачтовым інстытуце выдаўнічым у Варшаве. Перакладчык Богдан Задура. Мы з ім працавалі раней. Ён пераклаў кнігу маіх баладаў, якая выйшла ў 2021 годзе. Там кніга была двухмоўная, беларуска-польская. Эта кніга толькі на польскай мове. І я чакаю цяпер яшчэ адну кнігу, не буду адкрываць таямніцу, якую кнігу, якую таксама пераклаў Богдан Задура. Вось мой вельмі шаноўны калега і шмат у чым аднадумец. У гэтай кнізе «На бжэгу іннага часу» нечакана для мяне перакладчык напісаў вялікую такую паслямову, дзе шукаў аналогіі у нашых з ім біяграфіях, у сённяшняй сітуацыі маёй і ягонай. Вось, так што дай Бог яму здароўя, ён пераклаў ужо з беларускай мовы цэлую бібліятэку, я б сказаў. Ён перакладаў Хадановіча, ён перакладаў перакладаў іншых нашых маладых і не толькі маладых паэтаў і паэтак, перакладаў Владимира Некляева, скажем. Так што шчыры дзякуй Богдану Задуру. Ну і
На заканчэнне я прачытаю, можа быць, в арыгінале я памятаю гэты верш, перакладу назад з польскай на беларускую. Адзін з вершаў. Давайте так, лепей парайце, што прачытаць, вот пачытаць. Моих кніг? Твор. Ну, давайте. Да, вот самый такі твор, які улюблёны ваш. Што вот пачытаць? Ну, для тых, хто хоча пачаць знаёмства з маёй творчасцю, я параіў б взяць у рукі кнігу «Орден белой мыши». Она выходила несколькими выданиями. Эта книга была одной из опошніх, может быть, опошней, якую прочитал Василь Быков, імя якого вчора нас собрала. А вот у моем архиве вельми дорогі для меня здымак письмового стола Быкова у его опошней пражской кватэры. І там ляжыць гэта моя кніга «Орден белой мыши», про якую мы паспелі з ім паразмаўляць. Вось. І разам пасмяяцца з скандальнай гісторыі яе з'яўлення. Але я не буду тут раскрываць карты. Калі вы прачытаеце эту кнігу, вы зразумееце, чаму яна з такімі цяжкасцямі выходзіла. Ну, дзякую. Добра. Дзякуй вам. Дзякуй. Усяго найлепшага. І вам.